Калі Бог дасць, дык у акно падасць. Беларуская народная казка. Расказвае Аляксей Трафімчык. Кажуць, што на купалле цвіце папараць кветка. І хто яе знойдзе, атрымае заклятыя грошы. Вось адзін раз і згаварыліся дзецюкі пайсці ноччу на купальне. І пазвалі з сабой яшчэ аднаго чалавека. Той чалавек быў не моцна багаты, але пастаянна ўспамінаў Бога. Меў хлеба і сказаў гэтым дзецюкам, што калі мне Бог штосьці дасць, дык у акно падасць. Яны пасмяяліся з яго і пайшлі ноччу ў лес за папараць кветкай. А ноччу многа ўсякай гэтай чортаў, ведзьм. Вось першую палавіну ночы і вадзіў іх чорт каля круга, каля леса. Потым, пад канец ночы, калі ўжо пачынае святлець, гэтыя дзецюкі знаходзяць дохлага сабаку і кажуць: давайце гэтага сабаку запіхнем у акно гэтаму Паўліку. І так яны і зрабілі. Потым радасныя стукаюць яму ў дзверы і кажуць: ну, што там Бог табе ў акно падаў? І той Паўлюк радасны: мне ён падаў торбу грошай. Гэты дзяцюк зажыў добра, а Паўлюк зажыў добра, а дзецюкі пачалі яму завідаваць. Дякую.